У Беларусі ёсць легенда, што ў глубіні бясконцага мора ляснога ёсць незвычайнае месца, дзе цвіце таямнічая папараць кветка. Хто яе ўбачыць, той будзе шчаслівы і нашу краіну ўжо не забудзе. Тут вера акрыляе. І погляд іншы паважаць дапамагае. Тут след гісторыі адметны. Адсюль шмат хто пачаў свой шлях сусветны. Тут часу рака з глыбіні вякоў выносіць на бераг рэчы незвычайныя. Тут ідэі бліскучыя сусвет захапляюць. Тут помнікі мінуламу і з волі не зламанай. Тут мужнасць чалавечая у камні ўпрыгожана. І гонарам сапраўдным. Краіна ўзнагароджана. Я адчуваю, як лёгка быць моцнай, калі са мной б'ецца сэрца ўсіх. Жыве хто ў нашай краіне свабоднай, гэткіх жа, як я, шчырых маладых. Я маю шмат, і каб гэта убачыць, ляці са мной над старонкай маёй. І зразумееш ты, што гэта значыць шанаваць зямлю, ганарыцца ёй. Мая Беларусь, я люблю цябе. Мая Беларусь, шчасце ды журбе. Разам усё здолеем, аб'яднала нас. Ты краіна вольная, надышоў твой час. Мая Беларусь, я люблю цябе. Мая Беларусь, шчасце ды журбе. І душой, і розумам адчуваю я. Ёсць краіны розныя, лепшая моя. Я закаханая ў зорнае неба і хвалі золата з белых палёў. І я кажу, што для шчасця не трэба іншае зямлі, чым зямля бацькоў.